пачалося з культавага графіці. Людзі былі на сталах стаялі, цалавалі плейліст, там быў немец, які казаў: я іх зраблю заўтра, яны ў Германію мне прачнуцца з зоркамі. Это зоркі, цалаваў плейліст. Збірайце чемоданы, заўтра едзем у Германію. У 18:40 выезд. БСМ раздавал всем значки, только ты нацепила от солнца очки. А пасля здарыўся хатні сет з акустычнай версіяй песні БРСМ і інтэрв'ю, якое стала імгненнай класікай. Справа ў тым, што хлопцы давалі гэта інтэрв'ю с ракамі. Не верыце? Ну, тады вось вам доказ. Подождите задавать вопросы, мы еще не сделали артикуляционную гимнастику. Давай сделаем. Давай. Быў аператар, які не ў курсе быў наогул, што будзе. Ну, просто некі знайшлі камерамена, і ён просто сядзеў, і я бачу, што ён за галаву ўзяўся. Барыс таму ляжыць, хахоча. Мы таксама ледзь стрымліваемся, аператар пасля сказаў: это што,